Іван Луцевіч чыста пагаліўся, папрыскаўся адэкалонам, надзеў белую кашулю з чорна-чырвонымі запінкамі ды зачыніў за сабой дзверы нумар 414 у гатэлі «Масква». Далей ліфт. Яму падабаўся гэты ліфт. Хуткі, мяккі. Нейкая цётка суне газету «Известия». «Ой, Иван Доминикович, тут про вас». «Дзякуй», адказвае, я чытаў. Бо такая ж газета з некралогам пра яго самога засталася ў яго нумары. 1 ліпеня 1942 году. Серада. Трэці дзень пасля гібелі Івана Луцевіча, больш вядомага пад псеўданімам Янка Купала. З вамі Настасья Суханосік і Смаленне Віпрука. І сёння пра раман Уладзіміра Някляева «Гэй, Бен, Геном». Гэта маштабны твор пра гібель Янкі Купалы. Хаця, дзе ж там пра гібель? Пра жыццё пасля смерці. Калі гэта можна назваць жыццём? Зрэшты, а тое, што было перад смерцю? Жыццё? Само слова «Гэй, Бен, Геном» з Бібліі, а па-іншаму пекла. Чаму пекла? Хутка зразумееце. А перад пачаткам я нагадаю, што самы просты спосаб стаць творцам беларускай культуры – заданаціць на яе. Спасылкі пад відэа. І таксама не забываем пра падабайку, падпіску і камент, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй. І пагналі! Раман пра гібель Янкі Купалы, пэўна ж, нейкі дэтэктыў, праўда? Ці, там, біяграфічны твор, панегірык. А вось і не. Гэта магічны рэалізм, але завязка цалкам праўдзівая. Таямнічая гісторыя гібелі паэта. Нагадаю, што Купалу знайшлі мёртвым у гатэлі «Масква» познім вечарам 28 чэрвеня 1942 году. Нібыта упаў са сходаў у пралёт. А як, што, чаму? Напіўся, зваліўся? Ці гэта самагубства, ці выпадковасць, ці забойства? А калі забойства, то хто забіў? Сталін, які толькі што даў народнаму паэту ордэн Леніна? А калі сапраўды Сталін, то якую дату лічыць датай смерці? Дату фактычнай гібелі ў 42-м ці той момант, калі Купала перастаў пісаць тое, што хоча, а пачаў тое, што трэба? Дзякую партыі Леніна, Сталіна. І вось усё гэта. Далей жыў не сваё жыццё, а жыццё зомбі. У кнізе Купала памірае, але яго ажыўляюць у спецлабараторыі. Чаму б не? У краіне поўнай спецаб'ектаў, дзе людзей забіваюць, павінна быць хоць адна спецлабараторыя, дзе ажыўляюць. Праўда ж? І вось ён блукае па Маскве, сустракаецца са Сталіным, Мяркулавым, урэшце ідзе на сваё ж пахаванне, у труне паляжаць. А там у труне іншы чалавек, той самы, які на яго пісаў даносы. Той Купалу саступае месца, вось тут мякчэй, лягайце, лягайце. Купала паляжаў, падумаў, ды пайшоў далей. І самае цікавае, што яго прысутнасць мёртвага і жывога адначасна не выклікае ніякіх эмоцыяў. Што тут дзіўнага? Тут усе нібы жывыя, але адначасна мёртвыя. Краіна мерцвякоў. Усё як заўсёды, мутарна падумаў Купала. Вось для чаго Сталін загадаў Мяркулаву сабраць іх усіх? Каб яшчэ раз я паглядзеў, у якім свеце жыў? А паглядзець ёсць на што. Побач блукаюць ці то здані, ці то ажыўленыя Горкі, Тухачэўскі, Маякоўскі. Уся гэтая кампанія сустракаецца ў крэматорыі на данскіх могілках. А сам крэматорый – гэта былая царква, якую перарабілі ў крэматорый. І вось мерцвякі вырашаюць, ці прыняць Купалу ў ганаровыя сябры крэматорыя імя Сталіна, альбо не прыняць, а можа расстраляць ці ўкрыжаваць. Тут жа бурная дыскусія, як падняць прадуктыўнасць нашага крэматорыя, ды правільна арганізаваць масавыя расстрэлы нябожчыкаў, ажывіць і расстраляць. А раптам ты сам памёр, а не па загадзе партыі. Непарадак. Тут, дарэчы, Някляеў лоўка ўплятае рэплікі крытыкаў Купалы ўжо з нашага часу, таго ж Бахарэвіча. Бо ўсё гэта працяг суда над чалавекам пасля яго смерці. Але ёсць у рамане і яшчэ адна сюжэтная лінія. Іншая сюжэтная лінія – гэта тая ж Масква, але пачатку 80-х гадоў. Малады паэт Віктар Мар'ер нібы паўтарае шлях Купалы.
шлях безвыходнасці служэння ўладзе. Гісторыя пачынаецца ў тым самым гатэлі Масква. Ён прачынаецца з дзяўчынкай, дачкой якогось боса з палітбюро, дзеўка робіць яму кар'еру. Паэта запрашаюць у Балгарыю на VIP-мерапрыемства з удзелам Брэжнева. Той чытае верш замест іншага паэта бухога ў хламіну, а па дарозе з трыбуны выпадкова памагае ветэрану вайны, які ледзьве не зваліўся. А публіка гэта бачыць як жест. Стаў на колено перед ветераном. Ого! Ты не представляешь, что сделал для советско-болгарской дружбы, кажа ему пьяный Брежнев. І пачынаецца. Балгарскі ордэн, прэмія ленінскага камсамолу, пасля апафеоз, выступ на 26-м з'ездзе партыі. Проста магія. І гэта Някляеў піша са сваёй уласнай біяграфіі, калі што. Ну і вось, паэта цягнуць на трыбуну з генераламі і касманаўтамі. Пра яго не проста ведаюць, а маюць на яго планы. Брэжнеў, Суслаў, Андропаў, уся гэтая кампанія святых старцаў. Але пытаннечка, ці яны яшчэ жывыя? Ці гэта такі самы свет мерцвякоў, як у гісторыі пра Купалу? Брэжнеў вызваліў сваю руку з-пад рукі Грачына, спыніўся пасярод кухні, паглядзеў на стол з аб'едкамі на газеце «Правда» на спусцелыя бутэлькі. Перажыў я, Вася, сваё, стаміўся. Вось ты мне пра смерць філасофію разводзіў. Не смерці трэба баяцца жыцця пасля смерці. Уяві сабе, жыць і жыць, і жыць, і быць генеральным сакратаром ЦК КПСС. Гэта і будзе, калі яно ёсць. Пекла. Найстрашнейшая кара Гасподняя. Дык і што? І тут усе мёртвыя? Выходзіць так. І нават калі малады паэт вырашаецца на суперрызыкоўны крок на з'ездзе партыі з Брэжневым, Фідэлем Кастра, Чаўшэску, касманаўтамі, генераламі, выйсці і сказаць тыпу «Пора на покой, Леонид Ильич», то оказывается, што і гэта немагчыма. Бо выступоўцы чытаюць свае віншаванні пад фанаграму, а пасля бухаюць, бо ўсе ўсё разумеюць, а змяніць нічога не могуць. Ці не хочуць. Як касманаўт Рыленка, якому не страшна выйсці ў адкрыты космас, а вось выйсці на сцэну і зрабіць штосьці не па сцэнары страшна, бо адкрыты космас нішто ў параўнанні з адкрытай праўдай. І так не толькі тут, так паўсюль. На фабрыках і заводах, у інстытутах і калгасах, у арміі, на флоце, на камсамольскіх будоўлях, на ўсіх будоўлях камунізму, у ЦК камсамола і ЦК КПСС, у ЦК ленінскай піянерыі. Скрозь усюды фальш. Як пусты фантик на каляднай елцы, з якога даўно нехта дастаў і ў потай з'еў цукерку. У кнізе вы дакладна знойдзеце знаёмых персанажаў, хоць імёны часам змененыя. Быкаў, Барадулін, Краткевіч, Еўтушенка, Вазнясенскі, Ахмадуліна і іншыя. Тут шмат аб'ёмных партрэтаў. Брэжнеў, нібы старая мудрая чарапаха, якая перажыла ўсіх на свеце. Суслаў – чалавек у галёшах, шэры кардынал імперыі зла, які ніколі ні капейкі не скраў і ходзіць 30 год у адным плашчы. І ўсё гэта прыцярушана магічным пылам. Вось малады паэт п'е на кватэры са старэйшым таварышам, а нехта забывае закрыць кран. Пачынаецца патоп. Плывуць тапкі, паперы, а калі кватэра пераўтвараецца ў басейн, побач праплывае Брэжнеў, яго дачка, нейкія голыя курвы, а перад маладым паэтам пісталет. Ён страляецца і не памірае, бо show must go on, і жыць не жыве, і паміраць не памірае. Уся гэтая фантасмагорыя, канешне, нагадывае булгакаўскі стыль з майстра Маргарыты. З чэкістамі, голымі бабамі, ды нават Воландам. З той розніцай, што ў Булгакава Масква гэта вясёлы цырк, а ў Някляева вясёлы маўзалей ці зікурат, каралеўства смерці. Жыццё тут не перамагае. Сам горад выцмоктвае гэтае жыццё з людзей, пакідаючы пустую абалонку. У адной са сцэнаў паэт з дзяўчынай збягаюць ад міліцыі і ратуецца ў маўзалей. А там Ленін п'е кагор з хадакамі. Хадакі – гэта святая Ганна Кашынская і Серафім Сароўскі. Просіцца, каб прыняў іх у партыю.
бо іх жа святых выгналі з той царквы на данскіх могілках, якая стала краматорыем. У рамане наогул шмат п'юць. Гэта як спосаб бараніцца ад трупнага яду. Лепш не цверазець, бо інакш прыйдзецца зразумець, што ўся краіна на 266 мільёнаў чалавек жыве ў маўзалеі. У кнізе шмат цікавых паэтычных хадоў, бо Някляеў найперш паэт. Вось, напрыклад, герой трапляе на рыбалку ў Карэлію, вырываецца з Масквы. А там, на ўлоне прыроды, пад бязмежным зорным небам, дзе ты адчуваеш сябе мурашкам, ёсць тэлефон, па якім можна пазваніць Богу. У леснічоўцы вісеў на сцяне тэлефон. Звычайны вулічны аўтамат, які Максімаў прыцягнуў па п'янцы з Мурманска, вырваўшы яго з тэлефоннай будкі на вакзале. Тэлефон ні да чаго не быў падключаны. Тут не было да чаго яго падключаць. Егер Максімаў кідаў у шчылінку манетапрыёмніка 2 капейкі, круціў дыск, набіраў нумар і слухаў бясконцае маўчанне, што плыло над Божым шляхам, над лесам і ракой, над леснічоўкай. Гадзінамі слухаў. Пагаварылі, казаў ён, чапляючы трубку і забіраючы 2 капейкі. Плаціць, Бог сказаў, не трэба. Але аднойчы тэлефон зазваніў. Гэта цябе. Хто мяне? Не ведаю, кажа, што Бог. Егер Максімаў бярэ слухаўку, а далей... А што было далей, даведаецеся, калі прачытаеце раман. Роўна як і пра тое, што стала з Віктарам Маргерам ды Янкам Купалам. Пра ўсё у кнізе. Дарэчы, у нейкім інтэрв'ю Някляеў, які шмат год патраціў на тое, каб раскапаць рэальную гісторыю купалаўскай гібелі, казаў, маўляў, а што я шукаю? Навошта? Якая па вялікім рахунку розніца, як менавіта загінуў Купала, калі мы маем з яго смерці таямніцу, таінства. І гэта гісторыя жыве ўжо сваім жыццём, жыццём пасля смерці. Раман Гейбен-Гіном шматузроўневы. Не толькі містыка, дэтэктыў, фарс, але і аўтабіяграфія. У нейкім сэнсе гэта рахунак сумлення, споведь аўтара, самога Някляева, які служыў уладзе і ваяваў з уладай, і ваяваў за ўладу, будучы кандыдатам у прэзідэнты ў 2010 годзе. Апошні эпізод ледзьве не каштаваў яму жыцця. Зрэшты, напэўна, лепш хоць раз рызыкнуць жыццём, чым жыць мёртвым сярод жывых. Ці жывым сярод мёртвых. А як думаеце? Напішыце ў каментарах. Ну і чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё, нават калі гэта твор амаль на 700 старонак. А на сёння ўсё. Убачымся. Пакуль-пакуль.